2 гады таму паміж брэсцкім абласным выканаўчым камітэтам і ўрадам Ямала-Ненецкай аўтаномнай акругі Расійскай Федэрацыі было падпісана пагадненне аб гандлёва-эканамічным, навукова-тэхнічным, культурным і гуманітарным супрацоўніцтве. Увогуле падобных дакументаў на сёння з аб'ектамі Расійскай Федэрацыі існуе 80. Падпісаны 25 пагадненняў, прамыя кантакты існуюць з 30 гарадамі суседняй краіны. Тым больш, што па выніках года мінулага больш за 70% экспартных поставок в области пришлися на Россию. Но у нас есть возможности сегодня в плане экономическом развиваться более динамично, более эффективно работать. Все-таки взять Тюменскую область с 2 вашими автономными округами, у нас за прошлый по $4,5 миллиона товарооборот. Есть у нас возможность и, наверное, взаимный интерес какой-то. Вполне можно работать, несмотря на то, что, конечно, далековато, расстояние большое. Но то, что мы с Россией не на словах, а на деле действительно очень тесно связаны. На сустрэчы ў брэсцкім аблвыканкаме гасцям таксама расказалі аб тым, чым жыве вобласць сёння, што робіцца да 1000-гадовага юбілею горада над Бугом, развіцці медыцынскіх паслуг, адукацыі, іншых сферах жыцця рэгіёна. Цель нашего визита была это 22-я международная специализированная выставка СМИ в Беларуси, где мы подписали протокол о намерениях с вашим министром информации Карлюкевичем Александром Николаевичем развивать сотрудничество в сфере средств массовой информации. За последний год товарооборот наш вырос с Республикой Беларусь, именно Ямал-Ненецкого автономного округа, в 6,5 раз и составил $7,8 миллионов. Пабывалі госці з Расіі і ў мемарыяльным комплексе «Брэсцкая крэпасць-герой», наведалі іншыя сацыяльныя і культурныя аб'екты абласнога цэнтра. Юрый Печур, Роман Філюсіч, тэлерадыёкампанія «Брэст».